Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Даўно не чуліся, першы падкаст у гэтым годзе. Мы вяртаемся з лігай чэмпіёнаў. Ну і, канешне, гэта, як заўсёды, футбол паўсюль. З вами я, Мікіта, і мы утрох зноў жа вяртаемся да вас паразмаўляць пра гэтую самую лігу чэмпіёнаў. Ужо у нас застаецца ўсё менш камандаў. Ну і што, мы можам, гледзячы на табліцу па чарзе, у нас першы матч быў, гледзячы на табліцу, Арсенал ПСВ, і мне здаецца, хацелася б больш, як мага больш сказаць пра гэты матч, але не шмат, можна сказаць. Гэта першая такая перамога ў гісторыі з такім лікам. Ці Арсенал, гледзячы таксама на вынік апошні ў чэмпіянаце Англіі, ці ён паказвае, што яны могуць перамагчы ў лізе чэмпіёнаў. Першая перамога ты маеш на ўвазе для Арсеналу на такой Не, першая стадыі, перамога 7-1, ніколі не было такога ліку ў плэй-оф. Это першая перамога выязной каманды у плэй-оф такая. Ну просто што дома так, як бы была перамагалі. перамога Ман Юнайтед над Ромай 7-1 аднойчы. Гаспадары перамагалі, а госці ніколі. Так. Бок гэта, гістарычнае дасягненне для Арсенала, але хто сочыць крыху за Эрдывізіяй, яны як бы ведаюць, у якім стане зараз ПСВ, і там усё вельмі кепскае. Я не ведаю, як гэта апісаць. Можна проста зайсці, хто каму цікава паглядзець апошнія матчы ПСВ. Там прайгралі проста ўсё вось пасля Новага года. У іх быў атрыў, калі я не памыляюсь, у Эрдывізіі, там, здаецца, ці 12 пунктаў, штосьці такое. А цяпер яны адстаюць, там, 8 мусіць. У гэты тур я там не глядзеў, але, там усё вельмі кепска. Хаця у папярэднім раўндзе ПСВ досыць добра згуляў і выбіў Ювентус. Але вось што здарылася з імі пасля, і так як Арсенал з імі разабраўся. Там было проста цяжка глядзець на гэта, бо гэта не ўзровень лігі чэмпіёнаў. Але ж я кажу, гэта зразумела, што зараз у іх проста там, я не ведаю, што адбылося, там ці гульцы супраць трэнера пашлі, ці гэта ненармальная абстаноўка. Пасля матчу з Ювентусам гэта сапраўды людзям, которые не сочаць і не ведаюць, а я, шчыра кажучы, за Эрдывізіяй таксама, напрыклад, даўно не сачыў. Мы, шчыра кажучы, таксама ведаем, у якім стане Ювентус. Мы разумеем, што гэта не найлепшая каманда ў Еўропе, зусім не найлепшая. Але 3-1 супраць Ювентуса, Ювентус для мяне гэта каманда, вось калі хто бавіцца ў стаўкі некаторыя, гэта заўсёды можна ставіць на них перамога або нічыя. Бо так яны гуляюць. Што тычыцца ПСВ, то калі б ім крыху больш пашчасціла на пачатку, то не было б такога ліку, я думаю. Хаця зноў жа Арсенал атакаваў пастаянна і павінна была быць разгромная перамога, а самае галоўнае тут гэта прадвызначыць, хто праходзіць у наступны этап, і таму цяпер, тым больш пасля ліку 7-1, лёндэнская гульня гэта будзе фактычна таварыская гульня. Тут ні ў кога няма сумневаў у тым, што галянцы. Просто гэта будзе абкатка, можа быць, для гэтай каманды дадатковы матч правесці ў лізе чэмпіёнаў, але Арсенал можа цалкам расслабіцца. Я думаю, што гульцы могуць проста адпачыць, можна выставіць другі і трэці склад, і я не думаю, што хтосьці там прагуляе 6-0. Так. Гэта цалкам немагчыма. Стерлінг мае шанец пагуляць у лізе чэмпіёнаў. Так, і мы бачым, што у Арсенала і так моладзь гуляе, там і ім давярае Артета, выпускае, яны з ПСВ вызначыліся. Так што тут сапраўды можна далей рабіць нейкія эксперыменты, якія потым прыдадуцца камандзе ў прэм'ер-лізе. Вось вы ж ведаеце, што яны згулялі з МЮ на выхадных 1-1, і у Артеты
чарговы раз запыталі пра чэмпіёнскую гонку, і ён проста ўцёк, як бы, ну, не адказаў на гэта Ну, пытанне там і няма сышоў. што сказаць, на жаль. Да, то бок, але яны там усе ўсё адно б'юць у грудзі, што мы там працягваем змагацца. Ну, гэта як бы лагічна і правільна. Але яшчэ важная заява, што Артэта як бы сказаў такія словы, што мы як бы зараз чацвёртая там ці пятая фаза, ён назваў станаўлення нашага клуба, і мы зараз як бы намагаемся ў лізе чэмпіёнаў прайсці як мага далей, і як бы зараз у нас такая мэта, што мы павінны змагацца там за лігу чэмпіёнаў ужо, і ну то бок ён ось уже чарговы сезон, як, ну, на мою думку, ён кажа, што мы павінны змагацца за буйныя трафеі. Не, ну гэта Але праўда, ну яны павінны ну, у лізе чэмпіёнаў яны як бы змагаюцца ну, у можна АПЛ, як па мне. У АПЛ? А ў лізе чэмпіёнаў не. Ну, у АПЛ яны будуць трэці сезон там запар на другім месцы. Не, ну наадварот. А мне здаецца, у што АПЛ гэта яны хранічная праблема. У АПЛ яны Мне ўжо здаецца, што нічога не могуць, а ў лізе чэмпіёнаў яны, ну, можна сказаць, Ну, адзін яны з выходзяць фаварытаў. на мадрыдскі Рэал ці на Атлетик Мадрид. А гэта сільная каманда? Ну, я думаю, Арсеналу будзе без варыянтаў з Рэалам, напрыклад. Ну, это моя думка. Вот калі ПСВ трапіў на Арсенал, Я думаю, што... Ну, я напісаў, што тут без варыянтаў. Я скажу так, што ну, мы ўсе ведаем, што такое Рэал Мадрид у лізе чэмпіёнаў. Гэта, гэта ўсё зразумела. Але я думаю, што... ну, добра, так, гэта ўжо... Ну, я скажу, з такой атакай, як зараз у Арсенала... Але Рэал Мадрид... Ну, нават палова камандаў у лізе чэмпіёнаў можа быць лепшая за Рэал Мадрид на сённяшні дзень. Ну, напрыклад. Які? Інтер, Баварыя, я думаю, што будзе лепшая, Леверкузен таксама можа быць лепшай. Барселона, я думаю, што яны лепшыя, але гэта так у Гішпаніі ў гэтым годзе ўсе каманды невядома, як пачнуць свой дзень. Вось гэтая праблема. Ну, я думаю, у Мадрида, мне падаецца, ёсць проста больш схаваных рэзерваў, і мы іх яшчэ можам пабачыць. І ў другой гульні з Атлетыкай, а голам па сезоне ў іх там самае змаганне зараз за чэмпіёнства, таму Анчелоці. Адзіная прычына, чаму можна сказаць, што Рэал будзе фаварытам у матчы супраць Арсеналу, гэта проста тое, што гэта Рэал Мадрид. Я лічу, што Арсенал гуляе нашмат лепш, яны лепшая каманда, чым, ну, у гэтым сезоне, чым Рэал Мадрид. Ніякай стабільнасці ў Рэалу няма. Мне здаецца, Мадрид. Мне здаецца, добра. Ну, мы пакуль што так, гэта яшчэ рана. Добра, гэта все можна сказаць суб'ектыўна, але калі вось вяртацца да Арсеналу, напрыклад, я хацеў дадаць, што у Арсенала гэта ўвогуле хранічная праблема многіх сезонаў, яшчэ да Артэты было штосьці падобнае, што каманда заўсёды нейкая такая перспектыўная і гавораць пра тытулы, што вось зараз пачнецца, зараз будзе сезон, калі каманда нарэшце там будзе змагацца да самага апошняга, ці ў лізе чэмпіёнаў, ці ў прэм'ер-лізе, і ў выніку гэтага моманту так і не наступае, бо наступае нейкі надлом, наадварот, прыкладна ў студзені, ў лютым, калі ўсё становіцца зразумела, што каманда зноў не гатовая. Ёсць перспектыўная моладзь, ёсць цудоўныя гульцы, ёсць шыкоўная камбінацыя атакі, але не хапае выніку, які патрэбны ўжо для ўзяцця тытулаў. Зараз ясна, што ПСВ пройдуць, але далей з мадридскімі супернікамі, на маю думку, Арсенал будзе ўсё ж такі не будзе фаварытам у пары. Ну так, я ж кажу, Анчелоці, ён же ж недавно заявіў, што у гэтай лізе чэмпіёнаў пераможа ці Рэал Мадрид, ці Ліверпуль. Ну, Анчелоці не мог па-іншаму сказаць. Як бы, а Куртуа яшчэ сказаў, што мы жадаем сустрэцца з Ліверпулем, каб, типа, адпомсціць ім за паразу на Энфілдзе. Ну, як бы, яны прагнуць вось ужо там. Але Рэалу спачатку трэба на Метрапалітана прайсці, гэта будзе непроста. Хаця ў гэтым сезоне яны як бы з Атлетыкам там нармальна гуляюць, в прынцыпе, не прайграюць. Там не перамагаюць, конечно, вось першая перамога была якраз такі тыдзень таму, але ну, яны ў кожным матчы былі лепей. Я бы, можа, сказаў, што ў Артэты больш шчыры футбол, такі адкрыты, але вось тут якраз можа быць і мінус Арсенала ў гэтым, бо Анчелоці ці Сімеоны, у залежнасці ад таго, хто выйдзе наступны этап, гэта такія хітруны. Адзін стары хітрун, другі сярэдняга веку. Яны хітруны, не ведаюць, як настроіцца на пэўную тактыку ў канкрэтным
падтрымку, і вось тут якраз будзе асноўная небяспека для Арсеналу. Ну, мы тут ужо, канешне, абмяркоўваем наступную стадыю хутчэй. Ну, мы як Ты бы уже ведаем прадказалі, дакладна, так. што Арсенал будзе там, мы ведаем дакладна. І Мгм. мы як бы прыкідваем, што Атлетык ці Рэал Мадрид гэта будзе проста зусім іншага ўзроўню супернік, з якім Арсенал у гэтай лісце чэмпіёнаў, напэўна, і не гуляў. У іх і група была там не вельмі складана, на групавой стадыі як бы. То бок сапраўднае выпрабаванне вось для іх пачнецца ўжо в 1/4. Калі верыць словам Артэты, да, яны як бы гатовыя да гэтага. Вось і паглядзім, хаця гэта ж, я ж кажу, гэта будзе яшчэ праз месяц, это будзе там красавік, і там уже кажуць, што і Сане можа вярнуцца, як бы і Арсенал можа больш быць такі рэпрэзентабельны ў атацы, таму магчыма, я зусім іх пахаваў зарана, але мне падаецца, супраць там Рэала у іх проста не будзе шансу. Гэта моя думка. Мне просто здаецца, што Рэал зусім і не ў той форме, і каб казаць, што там няма шансаў. Ты калі гуляеш такія каманды, Просто наогул Арсенал так не можна таксама сказаць. зараз не ў лепшай форме. Арсенал хіба зараз у лепшай форме? У іх як бы няма атакі зусім. Абарона, да, у іх стабільна. Яны не ў дрэннай форме? У апошніх 3 матчы не найлепшай, конечно, перамагаюць. сваёй. Да, у апошніх 3 матчах не перамагаюць там. Як бы, не ведаю, на маю думку, Арсеналу будзе проста архі складана ў матчы супраць любога мадрыдскага клуба. У апошніх 3 у прэм'ер-лізе, канешне, ты меў на ўвазе. Так. Я ўвогуле гульню з ПСВ неяк так задушкі выкідаю, бо тое, што там адбылось, гэта, я ж кажу, гэта быў вельмі няўдалы дзень для ПСВ, і не тое, што дзень, гэта быў перыяд няўдалы, а яшчэ ў гэты няўдалы перыяд у іх трапіўся такі няўдалы дзень. Проста паглядзець апошні гол Одегара, які ён забіў. Брамніку ляціць у рукі мяч, а ён яго закідвае ў вароты там. Там усё як бы у іх не атрымалася. Таму, да. Давайте пагутарым пра што-небудзь ужо іншае. Я думаю, што шмат людзей размаўлялі, і мы можам паразмаўляць пра Ліверпуль ПСЖ. Абавязкова, да. Цікавы матч, і як заўсёды людзі дзеляцца на тое, што Ліверпуль не заслугоўвае перамогі, ПСЖ былі лепшыя, антыфутболы усякія. Мне ніколі такое не падабалася, бо ўсё ж такі гэта спорт, і тут ПСЖ былі магчымасці, которымі яны не скарысталіся. Ліверпулю хапіла адной магчымасці, каб скарыстацца. Я б нават сказаў, што тут у Ліверпуля знайшоўся сапраўдны герой у варотах, які... Так. Тут як бы мы можам казаць, што, безумоўна, ПСЖ зараз проста ў шалёнай форме. І нават калі не браць у разлік асабліва там Лігу 1, яны набралі форму менавіта пасля Новага года. Таму што мы памятаем, як яны са Скрыпам праходзілі ў плэй-офф. А ўжо вось плэй-офф, астатнія 2 туры у Лізе чэмпіёнаў, яны гулялі проста выключна. Можна прыгадаць, як яны Ман-Сіці перамаглі, і яны зараз адна з лепшых каманд, якая гуляе ў кантроль мяча. І Дэмбеле зараз проста у найкрашай форме. Ён просто паказвае нейкі, вось нават у апошнім туры, ён не гуляў са старту, выйшаў і ў дадатковы час зрабіў дубль. Як бы, конечно, прыгадваюцца ягоны момант, выхад там 1-1 з Алісанам, калі Алісан яго перагуляў там. Але, я ж кажу, гэта проста быў вечар Ліверпуля і менавіта Алісана. А для ПСЖ ўсё так склалось, што замест там перамогі 3-0 ці 2-0 яны прайгралі 1-0, але я ж кажу, на маю думку, я казаў вам да пачатку, што яны едуць у статусе як бы, калі там не яўнага фаварыта, нават на Энфілд, яны едуць як бы у ролі такога, Ліверпуль будзе андэрдогам у гэтай гульні. Это я кажу пра Анфілд, як бы, і ўсё такое, але Ліверпуль проста сам гэта можа быць зусім іншая гульня. Можа быць, але я адштурхоўваюся ад таго, што ў Ліверпуля зараз крыху быццам бы нейкі спад здарыўся. Хаця, мне падаецца, яны вось якраз такі пачалі рыхтавацца да гульняў з Ман-Сіці, і Слот вось такі абарончы футбол выкарыстоўвае. З ПСЖ. Яны з Ман-Сіці згулялі вось ад абароны, яны не прапускалі, вось гэты дзіўны гол у апошнім туры ад Саутгемптона прапусцілі, там, дзе крыху прывёз Ван Дейк з Алісанам, можна так сказаць.
Ну, то бок вось такіх памылак ім не варта дапускаць з PSG, бо гэта будет ўсё кепска для іх скончыцца. Так, хаця можна Якраз сказаць, PSG што Алісон некалькі разоў ратаваў просто неймаверным чынам, і напэўна тут просто ягоны запас шанцавання скончыўся на Саутгемптоне. Але так, гульня будзе вельмі цікавай. Тое, што PSG, калі PSG праявіць сваю стабільнасць, не дакладней не сваю, а просто праявіць стабільнасць, тады гэта будзе гульня, як мае быць, асабліва калі Дэмбеле і Кварацхелія згуляюць так, як яны гулялі ў Парыжы. Ну да, Кварацхелія быў добры, але ну я ўсё ж думаю, канешне, PSG не будзе так прям яўна атакаваць, як на Парк де Прэнс. Ну, на Энфілдзе ўсё ж такі яны будуць больш сціпла, але ну паглядзім. Хутчэй за ўсё не так, але вось цікава, што калі Кварацхелія гуляў за Напалі, Напалі нярэдка дзейнічаў такім не тое, каб другім нумарам, палутарным можна назваць. І Кварацхелія якраз у контратаках вельмі небяспечны. Ну так. Але ну Ліверпуль ўсё ж такі будзе. Ну тут я ж кажу, вось калі адбылося лёсаванне, то Ліверпуль PSG адразу як бы пераважылі для мяне ўсе матчы. ну, это Тут так. як бы мадрыдскае дэрбі як бы яшчэ. Але ну Ліверпуль PSG это просто Хаця адразу. цікава, вось, ну, толькі я так дадам ад сябе, што пасля групаў PSG, шчыра кажучы, ну, гэта была сумная вельмі дружына. Яны тое, як яны гулялі ў стадыі лігі, гэта, ну, гэта просто на гэта цяжка было глядзець. Ну так, я ж першы я казаў, тут да, што вось пазмянялася, так. Адзінае, ну, яшчэ на што я хацеў звярнуць увагу, гэта што так, афіцыяльна у Ліверпулю ў гэтым сезоне 3 паразы. Але я бы Да. сказаў, што такая праўдзівая толькі адна, гэта ў Кубку Лігі супраць Тоттенгэму, бо апошні тур у Лізе чэмпіёнаў Ліверпуль, па-першае, гуляў не першым складам, там быў па-другое, другі яны склад. адпачывалі. Па-другое, ну, у Кубку Англіі супраць Плімуту таксама, канешне, можна сказаць, што, ну, вядома, параза, але супраць Плімуту яны таксама гулялі не першым складам. Ну гэта правал слота, але ім зрэшты пашанцавала. Так бы ім давялося яшчэ з Ман-Сіці згуляць у Кубку Англіі на Этіхад, і гэта перад гульнёй з PSG. Ну, то бок Ліверпуль вельмі ўдала вылецеў. Ну, я б не сказаў, што ўдала, бо кубак заўсёды кубак. Я думаю, што Кубак Англіі яны таксама хацелі б сабраць. Тым больш, што на сённяшні дзень гуляць супраць Манчестер Сіці гэта не самае цяжкае, што можна. Ну, ўсё адно, як бы, але, ну, наколькі я ведаю, галоўная мэта, ось, там, і Салах пра гэта казаў, як бы, ну, і гульцы Ліверпуля, яны АПЛ хочуць, вось, Ну, гэта, конечно, так. Да, Ліга чэмпіёнаў, ну, як бы, атрымаецца добра. Гэта для ўсіх добра. заўзятараў Ліверпулю, я думаю, найважнейшая Да, мара. там усе мараць уже, як бы, пра АПЛ і пра гэта, як бы. Ну і цяпер з такімі шансамі тут ужо будзе, я думаю, што гэта будзе правал, калі Ліверпуль не возьме. Тут засталося 10 матчаў. Так. Ім трэба прагуляць 5, каб Арсенал іх дагнаў. І гэта трэба Ліверпулю 9. Яны на один матч больш згулялі. Яны ж у фінале Кубка Лігі. Так, 9. Ну, сутнасць тая самая, так што... Так, і гэта трэба Арсеналу перамагчы 5, а Ліверпулю прагуляць 5, каб яны толькі зраўняліся. Таму... Ну да, это так само. Мы ведаем, ну, шчыра кажучы, мы ведаем, хто быў чэмпіёнам яшчэ перад святамі, я думаю, мы ўжо больше не... Ну, не ведаю, не скажы. Заўзятары Ліверпуля вельмі хвалявались, калі ў іх усе быў перыяд, там, 5 матчаў за 15 дзён, і там і Ман-Сіці, і Астон Вілла, і Тоттенхэм, ну, там, ўсё ў іх было непроста, як бы. Не, ну, не проста, але ўсё ж такі... Ну, яны ўдала прайшлі, да, як бы, там... І так бальшыня людзей, фанатаў ведалі, што, ну, шанец, канешне, быў, але ён быў невялікі. Цяпер шансаў, можна сказаць, няма зусім. Ну да, калі для Ліверпуля як бы асноўная мэта была гэта АПЛ, то для PSG наадварот, это ж асноўная мэта ўжо некалькі 10 год, ну там, як прыйшлі гэтыя шэйхі, там праз пару гадоў, у іх асноўная мэта гэта Ліга чэмпіёнаў. Всё, як бы, і вось чарговы раз яны у адным кроку ад таго, каб вылецець. Ну, будзе вельмі цікавы матч заўтра, ну, у аўторак. Таму тут, я ж кажу, тут нават
няма з чаго і выбіраць асабліва. Астатнія матчы, якія заўтра будуць, там Барселона, Бенфіка, ну яшчэ нейкая інтрыга ёсць. А так Баварія 3-0 перагуляла Байер, Інтэр разабраўся з Фейнордам. Ну, да гэтага мы яшчэ дойдзем. Так. Два словы, бо я думаю, тут не шмат што скажаш пра Астон Віллу і Бруге. Я, шчыра кажучы, так трошачкі хваляваўся пасля матчаў у групе Астон Віллы супраць Бруге. Бо там... Там дзіўнае паражэнне было. Так, вельмі дзіўны матч. Пенальці, ну. Тут, ну, хочацца ўсё ж такі таксама сказаць, што калі Ліверпуль перамагае, хаця не будзем загадваць, што Астон Вілла пераможа, бо розныя рэчы адбываюцца ў футболе. Але, ну, таксама, усе ведаем, што Ліверпуль будзе фаварытам у матчы супраць Астон Віллы, але ўсё ж такі гэта матч паміж ангельскімі клубамі, гэта не ў найлепшай форме Астон Вілла. Астон Вілла ў мінулым сезоне была лепшая, чым у гэтым, на маю думку. Больш стабільная гэта, напэўна. Але ўсё ж такі ў такіх матчах таксама можа адбывацца ўсё што заўгодна, і тут можна адразу сказаць, што у Астон Віллы такі вельмі цікавы трэнер, который, ну, можа вось у гэтыя моманты штосьці там зрабіць, прыдумаць і дзесьці прайсці. Вось там мне здаецца, што у Астон Віллы таксама, калі гэта будзе матч Астон Вілла Ліверпуль, то гэта будзе цікава. Не, ну гэта будзе цікава, мы ж ведаем Эмері, які там кубкавы баец, але, ну, да, ну, безумоўна, гэта будзе цікава, але яшчэ ж я кажу, Астон Вілле трэба прайсці Бруге, таму што яны як бы здабылі добры вынік, 3-1 перамаглі ў Бельгіі, але мы ж памятаем, што яны забілі... Трэба проста быць стабільнымі. Да, яны забілі апошнія 2 галы, вось гэтыя, што пераможныя сталі, ну, у канцы матчу. Як бы Бруге гуляў больш-менш роўна. Як бы яны маглі выходзіць наперад Бруге, у іх былі там 2 моманты. Але, ну, не склалась, і мы памятаем, як яны з Аталантай згулялі на выездзе добра, і ўвогуле Бруге, як бы, я трохі... Менавіта не гульнёй, а вынікам Бруге расчараваў. Ну, так. Вельмі яскрава гулялі. І явно, што яны не сказалі апошняе слова, яны з Астон Віллай пазмагаюцца. Ну так, не такі там страшны ўжо разрыў, але, ну, мы бачылі, што Бруге як бы можа змагацца. Яны і Сіці там далі бой, 1-0 вялі, і, ну, прайгралі зрэшты, але гулялі добра. І вось Аталанта не дасць схлусіць, як ім не пашанцавала. Ну, вось, мне падаецца, у іх з Аталантай як бы ўсё залетела нават больш, а вось з Астон Віллай уже трохі не пашанцавала. Ну так, я бы сказаў, што без прэтэнзій на ісціну, але такая каманда ўраўнаважаная. Бруге не без такой ярка паказанай нейкай лініі, якая бы вылучалася сваім майстэрствам. І вось там менавіта каманда сама дзейнічае і ў абароне, больш-менш арганізаваная, і ў атацы ёсць каму змагацца і ў паветры, і на зямлі. Карацей кажучы, вельмі цікавая каманда, якая яшчэ і ў Бірмінгеме сябе можа паказаць. Ну да, але Астон Вілла зараз, як бы, мне падаецца, на ўздыме. Вось пасля зімовага трансфернага акна у іх больш-менш, як бы, склад стаў такі, як хацелася, напэўна, Эмері. І, ну, яны пачалі здабываць перамогі, і вось яны ўжо падбіраюцца там на 7-м месцы. Ну, вось я так вельмі асторожна слухаю пра ўздым, бо так, апошнія 3 матчы ў них гэта перамогі, але да гэтага нічыя з Іпсвічам, калі яны гулялі ў Бальшыні, нічыя з Ліверпулем, гэта, можна сказаць, добры вынік. Перамога над Чэлсі, гэта добры вынік. А потым параза супраць Крыстал Пэлас 4-1. Это калі было. 3 месяцы таму. Не, гэта было пара тыдняў таму. Ну, як бы, вось мы ж бачым апошнія туры, якія ты назваў, і Лігу чэмпіёнаў, што ўзяць, і Кубак Англіі, яны як бы паўсюль папраходзілі, паўсюль перамагаюць, нідзе не прайграюць. Ну, як бы Асенсіо забівае, Рэшфорд. Не, гэта 4 матчы таму. Параза супраць Крыстал Пэлас 4-1. Да, ну...
Бывае. Ну, просто ў іх частенька гэта бывае. Ну, я просто гляжу, яны на 7-е месца ўзняліся. Былі там на 9-м ці на 10-м, і Ну, як бы дык ты ж ведаеш, як выглядае табліца ў Англіі. Там адна 4 перамога, пункты яны там. першыя будуць. Ну, добра, другія, бо першыя не атрымаецца. Ну, да. Ну, і самае цікавае, што ў іх розніца мячоў -4, а яны на 7-м месцы. Блізка такога няма нікога, ва ўсіх плюс. То бок у іх з атакай былі пэўныя праблемы. А вось зараз Асенсіо, Рашфорд, як бы там Малін на замене дзесьці, Уоткінс пачаў забіваць. Ну, як бы Не, вось насамрэч ёсць патэнцыял, дынаміка гэта такая. праўда, трансферы ўзімку былі проста супер. І вось менавіта гэты дуэт Рашфорд і Асенсіо, я добра там не хачу там враць, колькі яны там забілі, але яны менавіта дуэтам гэта рабілі. Там некалькі мячоў было, асіст 1, гол 2. І так некалькі разоў. Гэта цікава, прыгожа. І таксама за Рэшфорда цікава паглядзець, як ён будзе гуляць у іншым клубе, і з'явіцца вось гэтая матывацыя ўжо з'явілася. Ну да, ён зараз будзе сказаў, што цяпер мне лягчэй, і я просто павінен гуляць у футбол. Ну так, яму даюць гуляць, як бы, і яго каманда там і ў Кубку Англіі ідзе далей, і змагаюцца наўпрост у АПЛ, і вось 1/4 Лігі Чэмпіёнаў, як бы, вельмі блізка. Таму, ну, Астон Вілла, і для Рэшфорда добра, і для Астон Віллы добра, што вось гэты трансфер адбыўся. Так, будзем глядзець, якія вынікі будуць у Астон Віллы, бо таксама вось можна звярнуць увагу на тое, што ў Англіі ўсё вельмі цяжка для ўсіх. Прадказаць, хто дзе закончыць сезон, немагчыма, бо нават Ноттынгем, который ідзе 3, нішто не перашкаджае ім закончыць 10-ми. Ну, 10-ми будзе складана, але... Ну... Але магчыма, пакуль яшчэ магчыма. Да. У іх як бы па запасу, калі от браць верхнюю там 10-ку нават, от Фулхэм замыкае, то ў Ноттынгема, напэўна, самы слабы склад. Але яны проста выціскаюць настолько максімальны вынік, што як бы абарона добра. Статыстыку я ўжо забыўся. Ну, вядома, што у параўнанні да Чэлсі, Ман-Сіці, Астон Віллы і Ньюкасла, так, у них танны склад. Але зусім не такі танны, калі так параўноўваць нават з некаторымі еўрапейскімі камандамі, которые выступаюць у Лізе чэмпіёнаў. Ну, вядома, можна сказаць, што гэта Англія. Это Англия, так, да. это просто як цікавы факт, не больш. Тут же ж недавно выкацілі эту статыстыку, хто, якія лігі колькі зарабляюць. Там я не памятаю, за 2 сезоны, ці за апошнія 3 сезоны яны там склалі. У АПЛ там 7 было. Я ўж только могу паблытаць, мільярдаў, здаецца. Хоч і так, напэўна, мільярдаў. Вся ліга зарабіла 7 мільярдаў. На другім месцы, здаецца, ішла ці Бундесліга, ці Ла Ліга, і ў іх было ці 3, ці 2,5. Ну, то бок у разы просто меней. Ну, про што тут казаць? АПЛ у гэтым плане это просто такі бренд, што там, я ж кажу, у іх трансферы шалёныя адбываюцца. Але мне здаецца, што гэта... Ну, добра, я там не той, хто глядзеў з пачатку 90-х прэм'ер-лігу, але чуў, як такое кажуць. І у 21-м стагоддзі гэта, напэўна, лепшы сезон, найбольш цікавы. Ніколі столькі камандаў не біліся проста за ўсё. Тут, так, шкада, што вось Ліверпуль так, можна сказаць, лёгка пераможа у прэм'ер-лізе, але вось барацьба за Лігу чэмпіёнаў, Лігу Еўропы, нават проста за статус, бо такія клубы, як Ноттынгем Форест ці там Брайтон, на Борнмут, яны не пачынаюць сезон з думкамі пра Лігу чэмпіёнаў. Для іх гэта проста статус. Яны трапляюць так высока у табліцы, і гэта проста неверагодна. Гэта так цікава глядзіцца, і насамрэч, калі ты пачынаеш у суботу ці нядзелю так, што мне сёння паглядзець, ты разумееш, што ў Англіі амаль усе матчы 9 з 10 будуць цікавыя.
Ну так, ёсць там інтрыга паўсюль, як бы і каманды гуляюць цікава. Нават цікава, ці Манчестер Юнайтед вылеціць з прэм'ер-лігі. Я Не, ну жартую, ўжо канешне, але ўжо не вылеціць, да. але так. Добра, вяртаючыся да лігі чэмпіёнаў, другая палова табліцы ў нас Барселона Бенфіка, і гэта можа быць яшчэ цікава. Цікава наогул таксама я кожны раз, калі гляджу на табліцу, на статыстыку Барселоны, колькасць галоў, которую яны страляюць, гэта просто неверагодна. Я не Гэта разумею, штосьці флікаўскае, ну. так, я часам не разумею, як такое наогул адбываецца, а яшчэ больш пытанняў паўстае, калі пасля такіх перамог у іх здараюцца вельмі дзіўныя паразы. Вядома, што супраць Бенфікі, нават калі яны прайграюць, напрыклад, цяжка сказаць, што гэта дзіўна, бо ўсё ж такі Бенфіка таксама не найгоршы клуб, хаця ў Партугаліі у іх праблемы. Я скажу вам, што немало ставак я прагуляў з Бенфікай. Я думаю, што якраз праблемы могуць быць праз тое, што яны не тое, каб робяць стаўку на лігу чэмпіёнаў, это можа быць дзіўна гучыць для каманды, якая наўрад ці мае ўсё неабходнае для перамогі ў ёй, але стаўку на як найдалейшы праход у лізе чэмпіёнаў. Не проста гульня на два фронты, як звычайна гавораць пра гэта. Бенфіка смела выступае супраць Барсы самой. І у нейкім сне, можа быць, яны дапускаюць тое, што яны яе пройдуць, таму можа быць, праз гэта з гэтым звязаныя праблемы ў іх у партугальскай лізе. Я так думаю. Да, тым больш, ведаеце, вельмі часта вось гэтая чырвоная картка на 22-й хвіліне. Ты адразу так пачынаеш думаць, што нам 70 хвілінаў гуляць супраць Барселоны ў бальшыні. Мы просто абавязаныя перамагчы, тым больш, што гуляем дома. Трэба казаць пра што Шчэсны зрабіў 8 сейваў. Мы ўсе адзначалі Алісана, але... Ну так. Вот Шчэсны выдаў таксама матч вельмі уражлівы. А ён кідаецца з крызісу ў лепшы матч. А наконт выдаленняў на 22-й хвіліне вось такіх вось ранніх, мне было б цікава паглядзець, я нідзе не заўважаў пакуль статыстыкі, колькі разоў каманда была, ну калі былі болей-меней супастаўляльныя супернікі, не на групавым 10 этапе, дзе каманда стоп чэмпіянату гуляе з камандай там з Аўстрыі, напрыклад, а такія вось больш супастаўляльныя і ўжо ў вырашальных стадыях лігі чэмпіёнаў. Як часта каманда, якая заставалася, апыналася ў большасці, у выніку не перамагала свайго суперніка, маючы вось у галаве гэтую думку, што 70 хвілін нам гуляць у большасці, і гэта можа гуляць наадварот супраць каманды, якая... Мне адразу прыпамінаецца матч, канешне, як фанату Чэлсі-Барселона ў 2012 годзе, калі Джон Тэры на 37-й хвіліне атрымаў чырвоную картку. І шчыра кажучы, я тут ўжо тады сказаў, ну, канец, можна выключаць. Канешне, Чэлсі не перамаглі ў гэтым матчы, там была нічыя 2-2, але Чэлсі прайшлі далей, бо перамаглі дома 1-0. Ну, я просто б не сказаў, што ў Бенфікі там вельмі сур'ёзныя праблемы ў лізе, яны там на 3 пункты адстаюць ад Спортинга, і ў іх гульня ў запасе, але мне вось кідаецца ў вочы, што яны як бы шмат забіваюць Бенфіка, і калі прыгадаць, як яны гулялі на асноўной фазе, ну, на групе, то там быў лік 4-5 на карысць Барселоны, а тут вось Шчэсны сапсаваў ім усе планы, як бы і 8 удараў. Ну, калі не палова, там, 2 галы маглі б залетаць, ну, Шчэсны, як бы, падцягнуў Барселону. А Барселона апынулася ў меншасці, і каманда, як бы, такое часта бывае. Трэнеры кажуць, што гэта яшчэ такі, бывае, аб'ядноўваючы фактар. І вось Барселона якраз такі аб'ядналась, вельмі добра згуляць. Ну, як добра, калі дапусцілі столькі момантаў каля сваіх варот, але, ну, вось добра гулялі ў абароне, і Шчэсны падцягнуў, і Барселона атрымала добры вынік, і асабліва, калі ўлічваць, што адбылося ў іх у гэты уікенд, калі там у гатэлі памёр іхні
лекар, то яны гульню перанеслі, усе пісалі, што там усе гульцы былі ў шоку, і як бы будзе з гэтага боку цікава будзе паглядзець, як яны у аўторак з Бенфікай будуць гуляць, таму што гэта псіхалагічны такі ціск. Паглядзім, да, тут як бы Так, не на 100% Барселона як бы яўны адлачылі, фаварыт. але Да. так, вядома. Не, Бенфіка відавочна падыходзіць на пік цяпер, вось яны там заключныя колькі на апошніх, здаецца, гульняў 5 перамаглі у першынстве партугальскім, так што яны са Спортингам там змагаюцца. Там можна ж прыгадаць, як яны прапусцілі у першым матчы супраць Барселоны. Там маленькая памылка, якой скарыстаўся Рафіні, які проста зараз у цудоўнай форме. Ён перахапіў мяч і там з метраў 25-27 прабіў просто так, што у Трубіна там не было шансу. Так, Трубін там, так, але мне ў галаве якраз стаіць, перад вачыма стаіць той паядынак з Барселонай ранейшы 4-5. Гэта было вельмі эфектна, і тады Бенфіка показала, што яны вельмі крыўна прайгралі. Так, но она не боится. Мне падабаецца гэтая команда за тое, што яна все вось так аддаюць Барсе папярэднюю перамогу, а яна не боится на выходзіць і гуляе. Можа быць, і тут не атрымаецца, але яны будуць старацца. Я ўпэўнены, што вось другая гульня, я, напэўна, якраз ёй аддам перавагу і буду менавіта яе глядзець. А яна ў 20:45 па Менску, таму асобна можна паглядзець. Так, і вось все сілы аддам на гэтую гульню, а Бенфіка аддасць все сілы на поле, мне цікава вельмі паглядзець, чым гэта скончыцца. Ты верыш у праход Бенфікі? Не тое, каб я верыў у праход Бенфікі, я веру ў такі баявы бой, што хвіліны да 70 як мінімум нічога не ясна будзе, мне так здаецца. А можа быць і далей. Тады добра. Не, тут пакуль што лік 1-0, таму цяжка сказаць, што ўсё вядома. Тут просто гэта Барселона, да, якая забівае там ужо за 100 галоў у сезоне. Яны таксама не... хаця, шчыра кажучы, стабільных камандаў заўсёды мала. І Барселону таксама цяжка назваць, гэта не тая каманда, которая просто выходзіць на поле, і ты разумееш, што ўсё, можна не гуляць. Это каманда, которая памыляецца і у пэўных матчах так, хапае 20 хвілін, калі зразумела, што можна не гуляць. У гэтым сезоне бываюць безумоўна. Просто калі не прапусціць хутка пару галоў, то гэта адразу гуляецца лягчэй. Але лёс гульні, лёс пары, лёс увогуле ось пуцёўкі, наступны этап можа вырашыць зноў вось гэтая дуэль брамнікаў, і раней так гэта было яскрава адчувалася. Трубін, Шчэнсны. І цяпер, калі залежыць ад куража, залежыць ад таго, з улікам атакі, атака і ў каталонцаў і партугальцаў моцная, атака такая варыятыўная, з шматлікімі рознымі хадамі, камбінацыямі, таму тут ад брамнікаў шмат будзе залежыць, мне так здаецца. Мне падаецца. Гэтым разам зноў. І раней залежала, і цяпер будзе з вялікай імавернасцю. Мне падаецца, што Барселона можа ізноў стаць як бы закладнікам сваёй вось гэтай гульні ў высокую лінію абароны, а ў Бенфікі хуткія нападнікі яе, але здаецца, там хтосьці прапускае за дыскваліфікацыі важны гулец. Шкада, што Ді Марыя не гуляе. Ді Марыя не гуляў, да, і ў першай гульні. Магчыма, мог бы штосьці даць, але ўсё ж такі, Ді Марыя, да, ён быў у гэтым сезоне не тое, што там на галоўных ралях, але гэта мы ведаем, які гэта гулец, што можа вырашыць эпізод. У яго добры сезон. Да. Так, насамрэч гуляе на сваім узроўні. Вядома, што вынікі не такія, як 7 гадоў таму. Але ўсё ж такі тое ж самае, што ў мінулым ці там па-за мінулым годзе. Так, пойдзем далей, і мне здаецца, што вось матч Ліль супраць Дортмунда гэта нават не проста матч андэрдогаў у гэтай лізе чэмпіёнаў. Пасля пэўнага моманту можа нават хочацца задаць пытанне, што яны наогул тут робяць. Хаця Ліль прайшоў нават не гулялі ў мінулым раўндзе. Я думаю, што ўсе прызвычаіліся да таго, што Дортмунд павінен быць лепшым, і гэта Дортмунд павінен быў адпачываць
А вось такі у вас Не, матч, першы матч я у б тут не нічыю здарыўся. пагадзіўся. Ліль цалкам заслужана прайшоў в 1/8. Калі прыгадаць, яны там у групе ще і Рэал перагулялі, і з Ліверпулем на Анфілдзе білісь. Так, тут пытанне, ведаеш, калі ты апошні раз бачыў Ліль на гэтай стадыі, мне тут... Не, ну так калі гэта зразумела, ну вось новы фармат даў такую магчымасць, яны Так. там і шмат галоў забілі. Таму, ну, Ліль, я ж калі пісаў там агляд у групе, што Дортмунд і Ліль гэта была пара, у якой ну абсалютна не было нічога зразумела. Нават крыху большую перавагу я аддаваў Лілю, таму што у Дортмунда там змены, у іх сезон увесь такі, там незразумела, хто дзе гуляе. Новы трэнер прыйшоў, вось яны ізноў прайгралі ў Бундеслізе. Ну і асабліва у першым матчы яны не скажаш, каб моцна там надакучвалі Лілю. Ліль спакойна адбіваўся, адгуляўся спакойна, як бы. Ну, хаця у іх складзе ёсць там Герасі, да, там лепшы нападнік, але ён там у адной, ну, плэй-оф там хітрык зрабіў. І Пра Дортмунд наогул вельмі цяжка казаць. Вельмі дзіўная каманда ў гэтым сезоне, і я, шчыра кажучы, не спадзяваўся, што будзе аж так. Вядома, вось як ты сказаў, што трэнеры змянілі. Там і гульцы не лепшы, ну, гуляюць не лепшы свой футбол, як бы, хаця вот Герасі, як бы, больш-менш паказвае. А так астатнія, ну, вельмі цяжка глядзець на Дортмунд, я не ведаю, што тут сказаць яшчэ. Так, бо просто гэта... Я вот пару матчаў збіраўся. збіраўся. Трошкі не тая каманда, што была пару гадоў таму, ці там яшчэ раней. Мне падаецца, усе параўноўваюць з клопаўскім Дортмундам, а тут зусім неба і зямля. Не, ну нават не з клопаўскім, нават яшчэ як пару гадоў таму з Беллінгемам і Халандам. Ну да. Гэта ўжо не то. Скажу так, што я не бачу, за кошт чаго гэтая Барусія цяперашняя, сённяшняя можа дадаць, і я раблю ў гэтай паре стаўку на Ліль. Не тое, каб Ліль феерыў, не тое, каб Ліль быў там, ён не явны фаварыт этой пары, і таксама не зусім разумею, што ад яго чакаць у гульні ў адказ, але мне падалося, што ён все ж таки мацней будзе. Па першым паядынку сужу, ну і агулам Ліль, імаверна, зможа дадаць. Вось па Дортмундзе я яшчэ бачыў пару гульняў у Нямецчыне, у Бундеслізе, як яны гулялі, і не бачу, за кошт чаго гэтая каманда можа там нават я так прайсці. Просто так трошкі гляджу тут на склад Барусі, і шчыра кажучы, ну, гэта не дрэнныя гульцы, гэта добрыя гульцы, которые могуць паказваць вынік. Вядома, гэта не найлепшыя гульцы ў свеце, але гэта гэта добрыя гульцы. Але вось просто калі глядзіш на іх гульню, што адбываецца, просто мне здаецца, што ім трэба дачакацца просто новага сезону. Трэба цяжка папрацаваць летам. Я тут нават не толькі пра трансферы кажу, а просто нават пра звыклыя трэніроўкі, пра плян, як хочацца гуляць. І просто пачынаць спачатку, бо гэты сезон гэта ўжо... Ну, так. Мне падаецца, яны крыху ўсё. збіліся, як бы, са свайго шляху. Так. Зусім, як бы, такая пэўная невызначанасць. Магчыма, іх, канешне, трохі разбілі там перад апошні сезон, калі яны ў апошнім туры там страцілі чэмпіёнства. Але потым вось эта гісторыя з Шахінам, які прыйшоў, як бы, не вельмі, там, кажуць, сумленна, там, абяцаў адно, а ну, там гэта складана, мы не ведаем усяго, это чуткі. Ну, просто зараз дастаткова паглядзець, што яны нават не ў верхняй частцы. Ну, вось так, у наступным сезоне іх не будзе ўжо, ну, ўжо на 100% іх не будзе у лізе чэмпіёнаў. Ну, можа, не на 100, магчыма, яны там выдадуць зараз серыю. Добра, на 80-70, так. Будуць адпачываць, будзе ў іх час на ці выйграюць лігу чэмпіёнаў. Іх гульню наладзіць, і можа штосьці атрымаецца праз год. Ну так, я так разумею, мы ўсе схіляемся да таго, што Ліль пройдзе ў сераду. Ліль, я на Ліль ставлю, так, Ліль, думаю. І вось цяпер
пра матч, вынік которага я вось зусім не чакаў, бо я ўжо не памятаю, калі Байер апошні раз прагульваў Баварыі. Мне здаецца, што гэта было 3 гады таму, калі Ну, я не даўнавата. памыляюся, але даўно. І вось такі вынік неспадзяваны. Гэта катастрофа. Гэта Ну, катастрофа. Так, і тым больш, што яны маглі і больш прайграць. Маглі, канешне, забіць там адразу пасля першага прапушчанага голу, але агулам Баварыя іх цалкам перагуляла. Так. І гэта сапраўды вось дзіўна, таму што мы памятаем, што з Кубка Германіі ў гэтым сезоне іх выбівае Байер. У апошнім матчу ў Бундеслізе Байер проста нічога не пакідае. Гэта быў хатні матч. Мгм. Не дае там прасторы Баварыі. Баварыя ледзь там ногі свае адтуль вывалаківае, напалову жывая там, але адстаялі на 0. І тут усе як бы ставілі ў лік, што Баварыя ледзь-ледзь са скрыпам прайшла Селтык. Так. Але Баварыя выйшла, напэўна, там зоркі сышліся, але мы ж не можам сказаць, што Баварыя гэта там кепская каманда. У іх ёсць Кейн, які зараз там адзін з лепшых у Еўропе па галах, там у іх і Мусіяла пасля падпісання кантракту там выдае матчы цудоўныя. І Алісе, бок Нойер там. Я думаю, што у Баварыі больш за ўсё пытанняў да трэнера ў гэтым сезоне. Яны Яны зрабілі стаўку, рызыкнулі на маладога трэнера. Пакуль што нядрэнна, пакуль што атрымліваецца. Так, яны амаль што чэмпіёны таксама, хоць яны там у апошнім туры і прайгралі. Увогуле ў Бундеслізе цікавая гісторыя, што 2 туры запар ні адна каманда гаспадар не перамагае. То бок у пазамінулым туры быў усталяваны рэкорд, што прайгралі 8 з 9 каманд гаспадароў, а ў гэтым туры зноў не перамаглі гаспадары ні разу, і гэта ўвогуле ўпершыню. Мне здаецца, што я таксама чуў, што ў прэм'ер-лізе таксама гэта адзін, ці можа нават там першы сезон, калі гаспадары прагульваюць часцей, чым госці. Таму можа гэта нейкі тренд. У Бундеслізе ў гэтым туры вось Байер прайграў дома, Баварыя прайграла дома. Я хочу нагадаць, што ў Баварыі там было 125-годдзе, здаецца, нейкае свята там клубнае. Дортмунд прайграў дома. Айнтрахт прайграў дома. А там гэта таксама і каму прагулялі, якія змагаюцца за выжыванне. І там гэта таксама быў першы за шмат гадоў раз, калі вось Байер, Баварыя і Барусія прагулялі вось разам у адным туры. То бок, такі вельмі дзіўны тур. І ўвогуле матчы іхнія дзіўныя і пасярод тыдня адбыліся. Так, але вяртаючыся да матчу ў Лізе чэмпіёнаў, вось калі хтосьці не глядзеў матч, а проста адкрые сабе статыстыку, гэта выглядае, нібы Баварыя гуляла з апошняй камандай у Лізе, бо мячом Байер амаль не валодаў. Хаця гэта каманда, которая, ведае, як гуляць у футбол. Момантаў няма, стрэлаў няма. Там адзін, здаецца, за гульню ў плошчу варот. Так. І Фрэмпонг там. Ён мог забіваць, канешне, у тым моманце, але... І гледзячы на Байер у гэтым сезоне, так, у іх цалкам добры сезон. Гэта не можна сказаць, што там дрэнна штосьці, там вялікія праблемы. Так, яны... На жаль, яшчэ там месяц, там 2 месяцы таму яны біліся за чэмпіёнства ў Лізе. Ужо не зусім. Але гэта ўсё яшчэ добрая каманда. Але вось пасля такога я не ведаю, ці яны нават змогуць паказаць нешта. Я не кажу пра тое, каб перамагчы, але проста паказаць нейкі добры футбол. Мне здаецца, што ўжо будзе цяжка. Я хочу тут сказаць, што Байер Алонса гэта вельмі цікавая каманда. Яны могуць выдаць такі матч, што там перагуляюць 3-0, напрыклад, Баварыю. Але ў гэта зараз цяжка верыцца. Да, таму што ў іх Вірц выбыў, гэта адзін з асноўных гульцоў. Ён не згуляе заўтра з Баварыяй. Таму будзе ім вельмі складана.
і зараз у іх не лепшая форма. Ну, напэўна, паражэнне ў Бундеслізе гэта сведчыць аб тым, што яны як бы рыхтавались да гульні ў адказ, бо ў Бундеслізе ім, падаецца, ўжо не свеціць нічога. А тут, ну, як бы, можа адбыцца цуд, але мы ведаем, што такое адбываецца ў футболе. Вось там Барселона, Ліверпуль 3-0, потым 4-0, там PSG, Барселона 4-1 і вось гэта ўсё. Так. Там і памяць. То бок такое бывае. І Байер якраз такі гэта такая каманда, якая можа выдаць такі матч. Ну, яны могуць цалкам выдаць, але зараз у якой форме яны падыходзяць. Праблема ў тым, што вось Вялікае пытанне псіхалогіі. прабач, 6 апошніх матчаў. 2 нічыі запар, 2 перамогі запар, 2 паразы запар. Так, і там усё так напружана, з галамі кепска. Ну, то бок ёсць пэўныя праблемы. Таму так, тут як я кажу, што псіхалогія вельмі шмат залежыць цяпер ад таго, як настроіць, як Альянса настроіць каманду на гэтую сустрэчу. Так, гэта ўжо гэта іх найважнейшы матч у гэтым сезоне, гэта напэўна. Ну, яны яшчэ як бы ў паўфінале Кубка Германіі, там як бы суперніка па факту ў іх няма. Могуць выйграць вось зноў клуб без трафеяў, які быў да Алонса. Можа другі сезон запар быць трафеем. Кубак гэта вельмі важна, і вядома, што калі яны прагуляюць Баварыі, для іх галоўныя матчы будуць у кубку. Ну, там паўфінал, там каманда несур'ёзная. Але пакуль яны яшчэ ў лізе чэмпіёнаў, гэта найважнейшы іх матч у гэтым сезоне. Ну, я думаю, атмасфера будзе цікавая, і ўсё ж такі Алонса паспрабуе каманду сваю наладзіць на добры футбол. Так. І таксама, ну, ўсё ж такі можа згуляць і тое, што яны будуць гуляць з дома. Можа гэта будзе іх падштурхваць і пойдуць наперад, і можа нешта атрымаецца. Ну, атмасфера ў нямецкіх матчаў гэта нешта асаблівае. Я яшчэ дадам, што ім сапраўды пашанцавала, што лік не 5-0, таму што там былі 2 папярэчыны. Ну, то бок магло быць горш. Ось па выніках гульні тыдзень таму магло быць сапраўды горш, а так яны хаця б яшчэ нейкія шансы, вось хоць і з доляй цуда, але ў іх ёсць шанс. Калі б было 5-0, то там нават тэорыя б не дапамагла. Ну і застаўся ў нас апошні матч, не настолькі цікавы. Інтер, Фейнорд, і наогул, калі б... Па-першае, вельмі дзіўна, што для мяне, што на гэтай стадыі гуляе Фейнорд, а не Мілан. А па-другое, вось было б вельмі цікава, калі б у нас быў Інтер, Мілан, Ліверкузен, Байерн, Атлетык і Рэал. Калі б там яшчэ, не ведаю, там Ліверпуль з Арсеналам трапіліся, было б наогул так зусім гэта вось новы фармат, да. І як бы камусьці гэта падабаецца, камусьці не. Не, ну я думаю, што гэта проста нават не новы фармат, а проста... Бок, ну, раней же ж у 1/8 раней не маглі сустрэцца каманды з аднаго клуба, а цяпер уже у 1/16 і там таксама маглі ж, я так разумею. Ці не? Ну, здаецца, маглі. Толькі ў 1/16 не маглі. А чаму, калі яны занялі пэўныя месцы? Не, раней не можна было. Першы матч пасля групаў. Зараз нельга, да. А ось у новым фармаце можна. То бок, і шмат каму гэта не падабаецца. Раней не можна было, так. Я чытаў шмат каментароў, што, типа, это лажа поўная. Мне як бы норм, але, ну, пра Інтер Фейнорд. Фейнорд правёў бліскучыя 2 матчы з Міланам. Просто я ў захапленні глядзеў. Можа, Мілан згуляў дрэнна? Можа, я думаю, адначасова і тут. Я бы так сказаў, што... Ну, агулам... Мілан гуляў кепска, Фейнорд гуляў узнёсла. Фейнорд у гэтай лізе чэмпіёнаў мне спадабаўся ўвогуле. Я прыгадваю, як яны за 15 хвілін нам з Ман-Сіці з 3-0 вярнулись да 3-3. Там, ну, было цікава. Такая вясёлая каманда. І можна ж прыгадаць, што яны, як даведались, што Мілан будзе ў 1/16, іхні галоўны нападнік перайшоў у Мілан, і ён забіў у гульні ў адказ, зраўняўшы лік. Але Фейнорд ўсё адно выбіў іх, як бы, і трапіў на Інтер. Ну, тут цікавая гісторыя такая футбольная. Ну, а вось Інтер ўжо, як я і казаў у нашых папярэдніх падкастах у самым пачатку сезона, там, што Інтер гэта такі клуб, што у іх быццам бы ўсё спрагназавана, спланавана там да апошняга тура, апошняга матча ў сезоне, і што яны там
асабліва не напружваюцца, яны там адставалі ад Напалі, яны ўжо лідар, як бы і былі ў іх і кепскія матчы там з той же Фіорентінай, але вось яны спакойненька з Фейнордам 2-0. Там, мне падаецца, асабліва і момантаў у Фейнорда не было. Я вось гляджу Не, хаця былі там стойкі, там, здаецца, былі стойкі. І мне здаецца, што ну, вядома, так, калі так прадказваць. Хаця вось зноў жа, для мяне Барселона трошкі нестабільная каманда. І Інтэр можа досыць лёгка дайсці да фінала, не напружваючыся. Вось там 2-0, 2-0, 2-0. Вось менавіта, што яны ж прапусцілі толькі адзін мяч за ўсе матчы ў лізе чэмпіёнаў. Адзін мяч. То бок у іх была група, там з Сіці яны гулялі, ось уже плэй-офф. Яны прапусцілі адзін мяч толькі. Ну, гэта проста фенаменальны вынік, як бы, па мне. І ось яны спакойненька, да, як бы. Я не скажу, што яны паказваюць нейкі там... Хаця вось у апошнім туры я глядзеў, ну, быў цікавы футбол. Яны 2-0 прайгравалі, потым 3-2 выйгралі, яны там заціснулі Монца, здаецца. Яны выглядаюць як каманда, которая прыкладвае столькі сілаў, колькі трэба, каб перамагчы так, ўсё. Менавіта, да, я пра гэта як бы і кажу. Ты добра сфармуляваў, што у Інтэра яны адчуваюць, от яны выйшлі, там 10 хвілін прыглядзеліся, яны адчуваюць, ага, тут можна як бы асабліва не напружвацца і ўсё. Ну, з іншага боку, да, уже сапраўдныя гульні там пачнуцца у 1/4. Ну, хаця мы бачылі, у Інтэра былі сапраўдныя гульні вось і з Напалі недавно там. Ну, яны згулялі стратэгічную нічую, як бы, важлівую. Хаця ў іх ёсць зараз пэўныя і праблемы, і правалы там у гульнях. От з Фіорентынай прыгадваецца матч, як яны перанесены дагулівалі там таксама, калі сэрца стала там у гульца Фіорентыны, і от яны дагулівалі пасля Новага года, там 2 гульні запар гулялі. То бок у першай гульні яны прайгралі без варыянтаў, там, здаецца, 3-0. І потым праз 4 дні яны гулялі, але ўжо перамаглі, але ну з такім скрыпам, там 2-1, здаецца, ну ўсё было так. То бок Фіорентына, якая ў лізе канферэнцыі там змагаецца, яна ім дала такі бой, што, ну, то бок у Інтэра ёсць і праблемы, хаця ў іх вельмі добра. Ну, вось пакуль ты кажаш пра серыю А, таксама можна сказаць, што гэта у гэтым сезоне тое ж самае, што і ў АПЛ, такая ж барацьба за ўсё і паўсюль, але яшчэ з барацьбой за тытул. Таму можна сказаць, што... Я вось нават не ведаю, ці серыя А цікавей у гэтым сезоне, ці Ла Ліга ў плане барацьбы за чэмпіёнства. Ну так, бо, калі мы кажам пра барацьбу за чэмпіёнства, то вядома, дзе цікавей. Ну, там Аталанта, Напалі, Інтэр, іх падзяляе 3 пункты. Так. Таму я і кажу, што вядома, што ў Італіі... А ў Ла Лізе ж прыкладна тое самае. Ты пра Ла Лігу, прабач, я пра АПЛ падумаў. Пра Ла Лігу я. У іх там 57, 57, 56, ну у Барселоны на гульню менш. То бок 4 пункта. Вось я па-рознаму на гэта гляджу, бо у... як бы гэта так сказаць, бо ў Італіі для мяне гэта пытанне, хто пакажа лепшы футбол, а ў Гішпаніі гэта пытанне, хто наробіць менш памылак. Бо памыляюцца у Гішпаніі памыляюцца проста ўсе, і невядома чаму, і невядома у якім матчы. Ты проста ведаеш, што хтосьці на 100% памыліцца, страціць пункты. Пытанне проста колькі разоў гэта адбудзецца. Проста у Гішпаніі зараз шмат вось такіх сярэдніх каманд, якія могуць даць бой асабліва на сваім полі. Вось той жа Атлетык Мадрид прайграў у гэтым туры, яны з Хетафе гулялі. Яны як бы забілі на там 75-й, здаецца. Там драма была. Да, там сапраўдная. Потым выдалілі Карэ, ён там у стылі Белінгема там намацюкаўся, там яму яшчэ большая дыскваліфікацыя пагражае. І яны потым прапусцілі там у дадатковы час 2 мячы. Это звычайна тое, што робіць Атлетыка. Ну, а тут іх як бы забілі іхняй жа зброі. Ну і вельмі, то бок у плане вось для Атлетыка гэта паражэнне ад Хетафе, і у плане падрыхтоўкі да гульні ў адказ з Рэалам, ну, это было вельмі балюча. То бок такая, як бы, не тое, што верагоднасць вялікая, што яны там за літаральна 4 дні згубяць усё, але, ну, блізкія да таго. Добра, у нас ужо час ідзе, я думаю, можна
нават просто задам каротенькае пытанне, хто для вас, хацеў сказаць пра лігу канферэнцыі, но я думаю, пра лігу канферэнцыі зусім не цікава, вядома, хто там фаварыт. Ну, пакуль не будзем. Так, у лізе Еўропы хто для вас фаварыт, як думаеце, хто можа перамагчы ў гэтым сезоне ў лізе Еўропы? Ну, гэта вельмі складанае пытанне. Я не ведаю, які даць адказ. Ну, от шчыра. Не ведаю. Ну, Лацо. Хай будзе Лацо. Ну, Не ведаю. Ну, вельмі цяжка. Просто ўсе матчы, я вот паглядзеў матчы першыя, ну там усё настолькі роўна, там цяжка сказаць. Ну, я думаю, Я так. чамусьці схіляюся да варыянту, што там все іранізавалі і жартавалі, што будзе такі шлях цікавы Мауріню, што можа ўсіх сваіх былыя клубы там перамагчы, дайсці да фіналу, ну але ўжо пасля першай гульні, як Фенербахче саступіў Рейнджерс дома, ўжо, напэўна, ясна, што туркі не пройдуць далей, а я бы паставіў сярод усіх камандаў, якія засталіся, на Атлетик Більбао. Я болей-меней шчыльна за ім сачу, і, дарэчы, я сачу за супернікам таксама за Ромай. Я бы сказаў, што вось мне чамусьці здаецца, што якраз баскі у маіх вачах, прынамсі, гэта найлепшы такі, найбольшы прэтэндэнт на перамогу. Я хацеў сказаць пра Рому, што вось яны у цудоўнай форме з Ран'еры, і вось з Лацо хочацца пагадзіцца і з Ромай, і вось магчыма у нас будзе італьянскі фінал, бо пры правале ў лізе чэмпіёнаў усіх італійскіх клубаў апрача Інтера. Бо у Тоттенхэма гэта, канешне, мне б вельмі хацелася сказаць, што Тоттенхэм, бо у такім турніры яны павінныя перамагаць. Ну вось шчыра кажучы, тут амаль няма канкурэнтаў для іх такіх. Да не, тут шмат каманд. Ты што тут? Зараз Рома на такім уздыме, што страшэнна робіцца за каманды, з якімі яны гуляюць. Дарэчы, адзін з вашых фаварытаў вылеціць у чацвер. Я кажу толькі пра тое, што Тоттенхэм павінен быць нашмат лепшы, чым усе гэтыя каманды. Але не, вось я кажу, што вось не ў гэтым сезоне і хутчэй за ўсё, значит, добра, там не хутчэй за ўсё, нават невядома, ці яны Алкмар прайдуць. Атрымліваецца, што Пастахаглу упершыню ў другім сезоне нічога не выйграе. Так. Я ўжо заўжды казаў. Ну, блін, вось у першых матчах Рейнджерс круты. Гэта не праз яго. Магчыма, не праз яго. Не ведаю. Ну, звычайна на трэнера ўсё спіхваюць. Ну, так. Так лягчэй за ўсё. Ну, да. Добра. І пытанне... А, ты штось дадаць хацеў? Ну, я кажу, вось па лізе Еўропы, я ж кажу, вот Рейнджерс, напрыклад, выдаў офігенны матч як бы з Фенербахчэ, і яны не так даўно гулялі ў фінале. Ну, вось гэта каманда за кошт сваёй гульні, асабліва дома, яна таксама можа прайсці далёка. Ліга Еўропы — это такі турнір, дзе ну проста цяжка прадказаць. Мы памятаем, які Ліверпуль быў мегафаварыт летась, і што адбылося, як бы Аталанта іх проста знішчыла на Энфілдзе. Вось пра Фенербахчэ толькі мне хацелася тады яшчэ дадаць, што калі б яны прагулялі ў Шатландыі, то я б сказаў, што ўсё яшчэ наперадзе. А тое, што яны прагулялі дома, вось гэта, канешне, будзе цяжка. Ну, для мяне проста вось гэтыя каманды спісаных ветэранаў, гэта несур'ёзна. Такія каманды мала што выйграюць. Павінна быць як бы маладая кроў у спалучэнні вось з гэтымі ветэранамі, тады гэта ўсё крута працуе. А калі гуляюць чувакі, якія выходзяць на поле, і яны ўжо такія зоркі, шмат чаго дасягнулі, яны не вельмі як бы б'юцца менавіта вось што, калі трэба пазмагацца. Па-рознаму бывае, але штосьці ў гэтым ёсць. Ну і пытанне, хто для вас фаварыт? Не, добра, можа там не одну каманду, а можа запытаюся, каго вы бачыце ў фінале Лігі чэмпіёнаў? Ну, няхай гэта будзе... Усе кажуць, што гэта будзе Рэал Барселона, але я думаю, гэта будзе Ліверпуль Інтер. Я думаю, што іспанскай каманды ў фінале не будзе.
Ну, і гэта не тое, што там я не кажу, што Тады выходзіць, што будзе ангельская дакладна. Астон Вілла, Ліверпуль, Арсенал, хтосьці з іх. Не, ну Ліверпуль, я думаю, што Ліверпуль павінен праходзіць вельмі лёгка. Ну, ПСЖ это будзе сапраўднае выпрабаванне, вельмі цяжка. Ну, гэта вось сапраўды, гэта будзе матч жыцця. Мне прыгадваецца, у іх было штосьці падобнае ў групе не так давно. Мне здаецца, Ну, што там, гэта будзе з Напалі. іх найцяжэйшы матч да фіналу. Бо мне здаецца, што ну, нават калі ў паўфінале гэта яны будуць гуляць супраць Рэалу, Рэал і не пакажа такой гульні. А калі супраць Арсенала? Мне падаецца, Арсенал... Там будзе вось, ну, гэта як заўсёды, вось гэтыя матчы з адной краіны, гэта штосьці іншае проста. І там можа быць больш, там будзе проста нашмат больш эмоцыяў. І шчыра кажучы, ну, безумоўна, Ліверпуль будзе фаварытам, але Арсенал можа чапляцца за эмоцыі. Яны будуць хацець паказаць, што добра там мы страцілі лігу, але вось тут мы вам пакажам. Ну так, я ж пра гэта як бы Так, маю на гэта ўвазе. будзе цікава. Ну, паглядзім. А я поставлю на финал, и там же, здаецца, па сетцы все якраз супадае, ПСЖ Бавария. Паўтор фінала, Я калі... другой каманды не назваў, я бы другой камандай назваў бы Інтер таксама. Хаця, ну, гэта для мяне таксама гэта будзе або Інтер, або Баварія, але хутчэй... Хаця ў Баварыі гульцы, канешне, гэта топ. Ну да. Ну, карцей паглядзім. Да? Не, я абмежуюся тым, што вось ПСЖ Баварія фіналу маіх вачах, пакуль вось на гэтым скончыў прагнозы. Пасля, калі там другія матчы у сярэдзіне красавіка будуць, вось праз месяц яшчэ раз запытаемся, што там у нас змянілася в нашых прадказаннях. Цікава. Так. Добра. На сёння мы скончым, бо сёння хіба мы першы раз пасвяцілі гадзіну лізе чэмпіёнаў, бо заўсёды у нас нацыянальныя турніры. Будзем сачыць, будзем чакаць цікавага. Вось ужо што да канца сезону засталося 2 месяцы. Усё самае цікавае пачынаецца цяпер, таму будзем, як заўсёды, глядзець, будзем размаўляць. Спадзяюся, што вы будзеце нас слухаць. Таму дзякуй вам за гэта. З вамі, зноў жа паўтаруся, быў я, Мікіта, з вамі быў сёння Артём, з вамі быў Паўлюк, і пачуемся наступным разам. Як заўсёды, будзем размаўляць пра футбол. Дзякуй, пакуль. До сустрэчы.